русская барокко. Ти маем право мы на такое громкое словозлучение. Иде на уласные вочи, мы можем залюбоваться его прыгажостью. И коли існавала такая уникальная з'ява, так чому ж не адрадзіць яе у славутасці города? Про все про это размовляем, разважаем под аккомпанемент нечаканную апошний сакавіцкий день завірухи старшиню Рады Белорусского товариства аховы помнику истории и культуры Антоном Остаповичем. С часовинки званицы монастыра заглядом Свято-Микольской церкви, одиной цалком захававшейся светки існавання у 17-м стагодзе менавіта так званого поднепровского барокко. Саправды, вот барокко и Могилевская барокко, это, ну, з'ява вельми-вельми уникальна. Купалы, вот гэтые такие магутные, приплюснутые, шматгранные, цыбулеподобные купалы. Это менавіта ниши, вот фронтоны, дэкараваныя нишами. Это уникальнейшие интерьеры, вот это богатейшая рэсь, драўляная иконостасов. Это менавіта богатое оздабление друкованных книг, вот гэтыя гравюры с богатейшим декором. Гэта своеасаблівая школа иконописи. Гэта калі таксама вось усе гэтыя дэкаратыўныя стылізаваныя раслінныя элементы, яны выяўляліся на абразах. Гэта то, што характэрна для Магілёўскай школы. Сёння мы можам назіраць адрэстаўраваны архітэктурны комплекс з дамінантай храмам, які, на шчасце альбо цудам, захаваўся ў віхуры стагоддзяў і найбольш адпавядае эстэтычным уяўленням і нормам архітэктурнай мовы магілёўскай барокко. Звернемся да гісторыі. У старажытнасці ў 1636 годзе кіеўскі мітрапаліт Пётр Магіла атрымаў ад караля Уладзіслава IV згоду на пабудову Свято-Мікольскага храма тут, на незатапляемай частцы зялёных лугоў, так званай грыўні. Будаўніцтва мураванага сабора, удашыўшы да нас выглядзе, пачалося ў 1669, а свечаны храм у 1672. Трохнефавая, трохабсідная крыжова-купальная базіліка. На нізкім светлавым васьмігранным барабане цыбулепадобны купал, які аб'ядноўвае часткі храма ў адзіную кампазіцыю. Дэкаратыўнае убранства ярусу галоўнага фасаду, маючых розную вышыню, падкрэслівае імкненне ўверх і стварае ўражванне цэласнасці, разнастайнасці, багацця і надае незвычайную прыгажосць. Традыцыя магілёўскага барокко, я яшчэ раз паўтаруся, крыжова-купальная. А от чаму крыжова-купальная? Таксама вельмі-вельмі цікава. Крыжова-купальная. А увогуле, ужо ў 16-м стагоддзі, к 16-му стагоддзю, крыжова-купальных храмаў, вот храмаў візантыйскага тыпа, в Европе не будавалі. Нават в Московской Русі не будавалі уже крыжова-купальных вот гэтых візантыйскага тыпу церкваў. І самае цікавае, што адраджаць традыцыю візантыйскай архітэктуры пачынаюць менавіта езуіты. Мы ж былое вялікае княства літоўскае. Ну, мы хоць ускраек Еўропы, але ж Еўропа. Да, мы ад Еўропы адставалі шмат у чым, мы адставалі і в архітэктурных стылях. От мы проста выроўніваемся з Еўропай в барочны перыяд, таму што першы барочны аб'ект на наших землях. Это другі барочны аб'ект в Европе ўвогуле. Это Нясвіцкі касёл Божага цела. Першы барочны аб'ект это Эль-Джезу в Риме, другі барочны аб'ект в Европе. Это Нясвіцкі касёл Божага цела, ну, дзякуючы таму, што Ян-Марія Бернардоні прыехаў з Рыма па запрашэнню Радзівіла і пачаў будаваць. І вот пабудаваў па абрасу Эль-Джеза
костёл Божьего тела у неё свежий. И мы вот с конца 16-го года, мы с Европой развиваемся в одном вот этом культурном и архитектурном речище. И, отповедно, был грунт, а в Могилёве это изъява. Потому что, заправды, тут такая зона культурного контакта. Поглядевши миновито на тые объекты культовые, которые возводились езуиты православные Могилевщины, узгадали про то, что колисти існавала вот эта традиция, что это именно византийская еще традиция, и она органично приходит вот у Могилевскую школу. Затем, знову-таки, обовязково, это фронтоны. Фронтоны заховались. Ну, я б сказав, гэта не барочныя фронтоны, гэта ренесансныя фронтоны. Я сейчас эпоху ренесанса. Гэта ярусныя фронтоны, упрыгожаныя нішамі. І самае цікавае, што гэта не просто упрыгожанне нішамі. Это были своеасаблівыя выносныя іканастасы. Яны былі паліхромныя, яны былі распісаныя. Але самы першы храм, пабудаваны магілёўскімі доглядамі, захаваўся, на жаль, толькі на фотаздымках да гравюрах. Канчаткова знішчаны савецкай уладай у 50-х, Багаўленская царква, галоўны храм буйнейшага праваслаўнага цэнтра Беларусі. Сабор быў асвечаны ў 1636 годзе магілёўскім епіскапам Сільвестрам Косавым. Вядома і што арцель мясцовых майстроў-будаўнікоў, заснаваўшых італа-магілёўскі стыль, які стаў брэндам, ачальвалі Варлам Палока і Арсеній Азаровіч. Незвычайная выразнасць, экспрэсія, хараство архітэктурных форм арганічна ўспрынялася праваслаўным культавым будаўніцтвам, але ў самабытнай трактоўцы. Калі узяць, напрыклад, тую ж Багаяўленскую царкву, яна нам вядома, іканаграфія, гэта менавіта фотаздымкі канца 19-го, першай палове 20-го стагоддзя. Вось, напрыклад, пасля пажара Магілёва в пачатку 18-го стагоддзя, ну, як Магілёў быў спалены Петром I, царква таксама была пашкоджана пажарам. У першай палове сярэдзіне 18-го стагоддзя, калі тут зноўку пачынаецца актыўнае будаўніцтва, яна аднаўляецца. Фронтон уже мяняецца на фронтон віленскага барока. Але ж, як і ў Нікольскай царквы, ніжні ярус нішаў быў не на фронтоне, а менавіта ўжо на фасадзе. І вось гэты ніжні ярус захаваўся, што от дазваляе Багаяўленскую былую царкву цалкам далучаць да вось гэтай Магілёўскай Паднепроўскай школы праваслаўнага дойлідства. Вось тут на месцы Багаяўленскага храма як не ўзгадаць пра яшчэ адну унікальную магілёўскую з'яву – магілёўскі кнігадрук. І як не ўзгадаць тут багатую спадчыну магілёўскага кнігадрукара Спірыдона Соболя і яго паслядоўнікаў 17-18 стагоддзяў. Народжаны ў Магілёве, ён стаў найбольш вядомым праваслаўным выдаўцом і друкаром Беларусі ў першай палове 17-го стагоддзя. Распачаўшы кнігавыданне ў Кцені, Спірыдон Соболь выдаў першы на землях сучаснай Беларусі буквар 1637 год. А тут, у Магілёве, кароль Ян Сабескі даў брацтву прывілейнае адкрыццё пра манастыры друкарні і выданне кніг на беларускай, грэчаскай, польскай і лацінскай мовах. Разам з Спірыдонам Соболем славутыя беларускія гравёры Максім і Васіль Вашчанкі, Хвёдар Ангелейка склалі фенамен магілёўскага друкарства. У першую чергу цікавыя старонкі і развароты выданняў, іх вокладкі, тытульныя лісты, а таксама мастацкае афармленне кніг, застаўкі, буквіц, мініяцюры. Выдадзеныя на Магілёўшчыне ў 17-18 стагоддзях кнігі з'яўляюцца нацыянальным скарбам і сведкамі багатай мінуўшчыны нашай краіны. Даследчыкі ж сцвярджаюць, што менавіта выява Багаяўленскага манастыра змешчана на гравюры «Град Магілёў» Васіля Вашчанкі, надрукаваны ў 1702-1703 годзе ў кнізе «Жыццё святых». У цэнтры гравюры мураваная, трохнефавая, трохабсідная крыжова-купальная базіліка з'яўляецца Багаяўленскім храмам.
Падобны тып храмавых завяршэнь у 17-18 стагоддзях быў пашыраны ў Магілёве на землях Магілёўскага Паднепроўя. Гэта акрамя Свято-Мікольскай і Багаяўленскай, Свято-Пакроўская, Свято-Успенская церквы ў самім Магілёве, Кутеінская, Успенская церква ў Оршы, Паскрасенская церква ў тагачасным Шклове, сучасныя Рышкавічы. Прататып гэтага стылю увогуле характэрны для Вялікага княства Літоўскага і ў роўнай ступені выкарыстоўваўся ўсімі хрысціянскімі канфесіямі. Ну, сапраўды, гэта ўнікальная з'ява. От усяго толькі некалькі церкваў, ну, скажам так, ад Воршы да Бракулабава, усяго толькі некалькі церкваў роўненька па Дняпры, якія былі расцягнуты. Цікава, але што ж паспрыяла гэткаму росквіту мастацтва не ў сталіцы і нават не ў самым вялікім горадзе Вялікага княства? Але ж адзін з самых багатых гарадоў, а асабліва пасля прывілея новага 1661 года, ну вот пасля паўстання Магілёўскага, калі стральцоў, тут гарнізон стральцоў быў знішчаны магілёўскімі мяшчанамі, то Магілёў становіцца, ну, вот самым багатым горадам. 17-18 стагоддзе, я заўсёды прывожу такі прыклад, што Магілёў амаль на 20-25% болей плаціў падаткаў, чым сталічная Вільня. Вот гэта унікальны горад. Заўсёды так. Калі копіцца капітал, у рэшце рэшт гэты капітал трансфармуецца, ну, і пераходзіць у развіццё мастацтва. І магілёўскія мяшчане, яны, ну, паказальны прыклад гэтага. І Багаяўленская царква, гэта ж была самая першая царква, якая пабудавана ў гэтым стылі 30-е гады 17-го стагоддзя. І от 70 год існавання і ўсяго толькі некалькі цэркваў. А з'ява унікальная. Але ж спрадвеку, калі гавораць пушкі, змаўкаюць музы. Паўночная вайна. Паволі магілёўскай хронікі Сурты і Трубніцкіх года 1708 месяца верасня 8 з указу цара Пятра Алексеевіча горад Магілёў абярнуўся за адзін дзень праз агонь у попел і тлу. А сама з'ява магілёўскага барока, яна просто адыходзіць у нябыт па простай прычыне. Паўночная вайна, войскі Пятра I спальваюць горад. І просто майстрам няма тут заказаў. І вось гэтыя арцелі пераходзяць працаваць на тэрыторыю левабярэжнай Украіны. І менавіта дзякуючы гэтым арцелям з'яўляецца вот такая з'ява архітэктурная ў Украіне, якую называюць ці то Мазепінскія церквы, па-іншаму называюць Мазепінская барокко. Вот это Кіеў і левабярэжная Украіна. Цэлае суквецце храмаў было пабудавана. Тобто традыцыя тут скончылася, а в Украіну прыйшла. З Магілёва ў Украіну прыходзяць не толькі дэкараваныя нішамі ярусныя франтонныя фасады, але і традыцыі панасных вулічных іканастасаў, традыцыі паліхромнага роспісу нішу. Гэты прыём быў выкарыстаны нават пры будаўніцтве і Успенскага сабору ў Смаленску Барталамея Растрэлі. Унікальная з'ява, якая распаўсюджылася з Магілёва па Дняпры, як у яго вярхоўі на Смаленшчыне, так і на тэрыторыі Украіны, дзе цэрквы з франтонамі і іканастасамі, якія спалучаюць у сябе рысы барока і рэнесансу, нярэдкая з'ява і да нашага часу. Ну і калі гаварыць ўвогуле пра барока, от на гэтых землях гэта ж не толькі архітэктура, гэта мастацтва кнігі, мастацтва гравюры, гэта менавіта дэкаратыўнае прыкладное мастацтва, вось гэтая знакамітая разьба па дрэву. І зноў дасканаліца мае магчымасць ва ўнутранай прасторы Мікольскага храма. Інтэр'ер некалі быў багата аздоблены фрэскавым роспісам. Скляпенні купала спачатку 18-го стагоддзя упрыгожвала фрэскавая кампазіцыя «Троіца новазапаветная», а на ветразах – выявы чатырох апостолаў з сімваламі. Сцены паміж аконнымі праёмамі былі размаляваны на дзвюх узроўнях на біблейскія і евангельскія тэмы. На жаль, аднавіць удалося толькі фрэскі на зводзе купала. Самы выдатны мастацкі твор знакамітага храма – чатырох'ярусны іканастас, выкананы магілёўскімі майстрамі, разьбярамі і пазалотчыкамі ў 17-м стагоддзі.
в унікальнай тэхніцы скразной драўлянай разьбы з пазалоты. Ён зараз поўнасцю адноўлены і адрэстаўраваны ў пачатковым выглядзе. Драўляныя калонкі, пакрытыя арнаментальнай разьбой вінаградных лоз, улюблёны матыў барока. Так само цікава, што з Магілёвай Магілёўшчыны вот гэтая традыцыя разьбярства яна падчас вялікай вайны 13-гадовай 17-га стагоддзя разам з майстрамі, якіх гналі у Маскоўшчыну, яна прыходзіць на тэрыторыю маскоўскай дзяржавы. І нават у Маскве вот такая з'ява, гэта шматлікія расійскія навукоўцы нават вызначаюць вот гэтая рысь іканастасаў. Яна пераходзіць на фасады будынкаў, як аздоба фасадаў будынкаў, і з'яўляецца вот в канцы 17-га стагоддзя такая з'ява, як яго называюць нарышкінская барокка. Але не ўсё так безнадзейна страчанае для Магілёва. Закон сусвету за часам разбурэння хваля адраджэння, ну хоць бы ў архітэктуры. Пакроўская царква на сваім гістарычным месцы стане, так бы мовіць, першай ластаўкай у адраджэнні магілёўскага барока. Менавіта на месцы старажытнай Пакроўскай царквы, пабудаванай у 1687 і канчаткова знішчанай у 1949 годзе. Вельмі, вельмі прыемна, што ў Магілёве не толькі захавалася, але ж і пачынаецца адраджэнне магілёўскага барока. Было два варыянта аднаўлення гэтай царквы магчымых. Адзін варыянт – гэта згодна існуючай іканаграфіі, але ж ёсць звесткі, што царква в 60-х годах 19-го стагоддзя перабудоўвалася. Другі варыянт – гэта, абапіраючыся на пэўныя дэталі, на аналагічныя церквы, якія ёсць, на менавіта разлікі пэўныя, гэтую царкву адрадзіць, ну, у выглядзе менавіта цалкам магілёўскага барока. А рэканструкцыя, здаецца, злучыць гэтыя два варыянты. Не гледзячы на тое, што там, ну, фрагментарна будуць адсутнічаць пэўныя элементы, але ж ўсё роўна гэта барокка. І ўсё роўна, не гледзячы на тое, што, ну, там будуць трохкутныя збітыя франтоны, не да канца, як гаворыцца, мы можам прасачыць вось гэты вынасны іканастас, а ўсё роўна гэта цалкам барочная царква, тым больш. Ну, я проста назіраю, як эвалюцыянуе праект, зараз ўжо внесена пэўная карэкціроўка праекта і ўжо купал царквы будзе не паўсферычны, шаломападобны, а купал гэтай царквы будзе менавіта падобны на купал Нікольскай царквы, вось такая шматгранная, прыплюснутая барочная цыбуліна. Дарэчы, мы будзем у грамадзян праект зноўку даваць прапановы па далейшай карэктыроўцы пэўных элементаў, таму што вот літаральна на некалькі дзён таму назад нам в рукі патрапілі раней невядомыя здымкі Пакроўскай царквы, і мы проста пабачылі, раней матэрыяла гэтага не было, што таксама пэўныя правачкі трэба вносіць. Аднаўленне Пакроўскай царквы – гэта не проста аднаўленне страчанага ўнікальнага помніка архітэктуры на пэўны перыяд і ў пэўнай стылістыцы. Гэта, спадзяемся, пачатак аднаўлення рэгіянальнай мастацкай традыцыі, рэгіянальнай архітэктурнай з'явы, якая спалучае ў сябе ўплывы розных культурных плыняў, на падставе якіх былі выпрацаваны ўласныя рысы, ўласныя традыцыі Магілёва. І праз нечаканую, некую таямнічую сакавіцкую завіруху, нібыта здань альбо мроя, там уяўленне цудоўнага горада, там, на ўзгорку, на Нагорскім пасадзе і тут, у абалоні. Магчыма, шырока вядомая гравюра 18-га стагоддзя невядомага нямецкага мастака дае некалькі фантастычнае уяўленне еўрапейскага горада стад Магілёў. Але ж ён існаваў сапраўды.
Ну, гэта было выдатна, с уліком таго, што сапраўды, ну вот гэта архітэктурнае багацце. Ну, па-першае, вот возьмем хаця бы Падніколле. Ну, так, Падніколле, яно было забудавана ў асноўным, ну, такая драўляная сядзібнага гарадскога типа забудова была. Але ж далей вось у той заходні бок Падніколле переходила у школище, у Покровский посад. А Покровский посад уже имел досить богато мураваной забудовы. Плюс Подніколле и Покровский посад такие архитектурные доминанты, как две церкви, которые сапраўды вызначаюцца 100%, як гэтая Магілёўская, ці то па-іншаму Падняпроўская барока, гэта Свята-Мікольская царква і Свята-Пакроўская царква. Затым на школішчы стаяў цудоўны касцёл в стылі віленскага барока. Потым яго перабудавалі на класіцызм, потым вогле вежы снялі. Гэта касцёл Святого Антонія пры кляштары Бернардынскім. Цудоўная драўляная синагога, мураваны синагагальны падворак вакол яе, на валу гарадскім, вышэй на гарадскім валу, менавіта на тэрыторыі Нагорнага пасада, вот уявіць, што вот ратуша цудоўна бачна, а трошкі правей ад ратушы былі вежы і званіца праглядалася Спасаўскай царквы, а Спасская царква гэта ўжо віленская барока, будаваў яе вот такі вось знакаміты архітэктар Глаўбіц. За Спасаўскай царквой праглядаўся купал і вежачкі царквы Багаяўленскай. Вот 17-е стагоддзе таксама, як я ўжо гаварыў, самая першая царква, якая ў Магілёве з'яўляецца менавіта ў такой стылістыцы. А далей туды за замак, за Дубравенку стаяла царква Успенская, таксама ў стылі магілёўскага барока, якая, ну, пасля Другой сусветнай вайны таксама была поўнасцю зруйнавана. І нехай, што нам застаецца толькі фіксаваць даты, пабудаваны, страчаны, але той Магілёў, які, будзьма лічыць, досыць аб'ектыўна адлюстраваў у гравюры, наш сучаснік Базыль Камароў бударажыць уяўленне. Вот в Магілёве сапраўды цікавая сітуацыя. Вот калі яшчэ гэтыя храмы все былі, так можна было пабачыць і менавіта 17-е стагоддзе Магілёўская барока, затым 18-е стагоддзе Віленская барока маглі пабачыць, а затым пасля Віленскага барока сюды ж прыходзіць класіцызм і ўжо і Іосіфаўскі сабор, і за Дняпром на Лупалаве Траецкая царква, трошку туды далей Петрапалаўская царква. Гэта ўжо класічныя царквы. Рысы класіцызма мае касцёл Святого Станіслава. Затым 19-е стагоддзе, калі менавіта на хвалі архітэктурнага рамантызму, калі в Европе пачынае адраджацца готыка, а на хвалі архітэктурнага рамантызму в Расійскай імперіі пачынае адраджацца рускі стыль в праваслаўным дойлідстве. Ось гэтая стылістыка 16-17 стагоддзя. Тут з'яўляюцца церквы ўжо і рускай стылістыкі. А шчыра кажучы, і готыка таксама тут пачынае адраджацца. Ну, узяць хаця бы на магілёўскіх могілках рыма-каталіцкіх капліцы. Гэта адраджэнне готыкі, хоць ну, такі аб'ект невялічкі, але ж ну, все зрэзы архітэктурных стыляў у Магілёве калісьці існавалі. Вот, ну, сапраўды быў унікальны горад.